Hello, my name is Volia Hapeyeva. Poems. Павольней за іншыя органы рэгенеруецца сэрца і цалкам ніколі не абнаўляецца. Так напісана падручніку. Значыцца, думаю, усе, хто туды патрапіў, там застануцца. У кагосьці сатрэцца левая частка цела, знікне твар, і на месцы старога вырасце новы. Перамяшаюцца мовы, імёны, гады. Мой сад мутантаў, дзе заблукалі мы. Трэба напісаць новы верш сёння, кажаш ты зранку. Пра чорнага сабаку, які быў маёй адзінотай. Лепш напішы пра качку, якая была твою радасцю, раю я. І ўжо бачу, як яна робіцца часткою верша. Але сёння ту меланхоліі, рэдка смяешся з жартаў і зусім не разглядаеш качку сваім персанажам. Няўклюда, нязграба пасуе адно калыханкам ды лімерыкам. А табе трэба пісаць сур'ёзны, удумлівы тэкст. І мы з качкай застаемся па гэты бок няўяўнай рэальнасці, а ты з сабакам па той. І адзінае месца, дзе мы ўсе сустракаемся, гэты верш. Цяперашні час даецца мне цяжка. Мінулы ведаю лепш. Там і жыву. Вось бы як у кіно згубіць памяць і ўсіх, хто там прапісаўся, не маючы майго на тое дазволу. Тады кожную згадку буду здымаць з пляча паліто, не здолеўшы прыгадаць ужо чыйны. Трынаццатага кастрычніка. На чорным фоне жоўты арнамент з кветак. Я разглядаю здымак. Думаю, тое кавалак шпалераў або фіранка. Як дрэва зімой, што скінула лісце крэсла, у куце агаліла каркас. І такое блакітнае неба. Сонечны дзень 13-го кастрычніка. Агрыпіна прыносіць талерку грыбоў свайму мужу. Той памірае, саступіўшы трон сыну Нерону. Маляр дае свой першы канцэрт. Святкуе народзіны Маргарет Тэтчер. Грынвіч робіцца нулявым мерыдыянам. Ларыса і Наста слухаюць рубрыку «Гэты дзень у гісторыі». Значныя падзеі і значныя людзі. Вось, Настуся, добра вучыся, можа і пра цябе раскажуць па тэлевізіі. Ларыса працуе ў краме, Наста студэнтка ў медвучэльні. Мамо, а ты ведала, што сцягновая косць самая вялікая ў целе чалавека, а крывяносных судзін у нас ажно 100 000 кіламетраў. Мая ты разумніца. Хадзем есці. Асколкавае раненне грудной клеткі з пашкоджаннем унутраных органаў, ірваныя раненні сцёгнам, пералом касцей чэрапа. Чытаю апісанне траўм. Думаю, як гэта пабачыць на ўласныя вочы тую самую вялікую костку не на макеце ў класе, а на ўласнай назе. І яшчэ 20 хвілін спадзявацца, што прыедзе хуткая і выратуе цябе і маму і ўсіх-усіх. Але то зона абстрэлу, і хуткая не паедзе. І 100 000 кіламетраў судзін зробяцца ўраз непатрэбнымі, бо тое, што па іх цякло, усё выцекла. Мамо, вось я і патрапіла ў навіны. Аказалася, самае вялікае маё дасягненне загінуць ад абстрэлу гарматы. Горка так усміхнуцца і дадаць. У міжнародны дзень
па зніжэнні рызыкі бедстваў. Нязначны дзень у гісторыі нязначных людзей. Дзякуй.